музыка без правілаў. Лідар беларускага гурта «Князь Мышкін» Лявон Нарушевіч зладзіў у сталічным музеі «Азура» канцэрт імправізацыйнай музыкі «Імпралета». Гэта музыка аднаго чалавека, бо я кірую весь працэс. Людзі ёсць, прыходзяць з розных саставаў, з розных напрамкаў музычных. Нехта працуе з аўтарскай песні нават, нехта працуе ў аркестры акадэмічным, нехта такі вось балазён, як і я, і грае, што ў галаву прыйдзе. Але мы слухаем мяне. Сам спадар Лявон прызнаецца, што ствараць імправізацыю можа быць нашмат цікавей, чымся слухаць, бо музыку прыдумляюць наўпрост падчас канцэрту, без аніякіх жанравых або стылістычных абмежаванняў. Фактычна, ніякіх адмысловых фестываляў або пляцовак для аматараў імправізацыі ў Беларусі няма. Таму кожны такі канцэрт – гэта выключна імпэт саміх музыкаў. Але гэтая праблема існуе не толькі ў Беларусі. Імправізацыйныя музыкі граюць тое, што адчуваюць, ды праз гэта ўзнікаюць цяжкасці як з фінансаваннем, гэтак і з арганізацыяй канцэртаў. Калі мы жадаем зладзіць дзе-небудзь канцэрт, арганізатар хоча ведаць, што мы будзем граць. Але мы не можам сказаць гэтага, бо не ведаем самыя. Некаторыя часткі выступаў існуюць у запісе ў выглядзе гэтак званых музычных паштовак, але ўласна канцэрт складана падзяліць на асобныя трэкі, бо ў плыні імправізацыі няма акрэсленага пачатку або канца, таму пазнаёміцца з музычнай імправізацыяй можна толькі на нешматлікіх жывых выступах. Настасія Храловіч, Белсат.